Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна, у гэты дзень і ў гэты час у нас у студыі кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень. Ну так склалася, што мы з вами сустракаемся у дзень, які Лукашенко і яго рэжым і яго сябручкі з Расіі лічаць святам. Дзень аб'яднання Беларусі і Расіі, там ці як ён правильно называецца. А як вы ўспрымаеце не дату, не тое, што там яны спрабуюць святкаваць, а самі працэсы, якія былі запущены? Ну, я нават і не звярну увагу на тое, што сёння 2 красавіка, як з 96-го году адзначаецца нібы як такі гістарычны дзень у адносінах паміж рэжымам Лукашенка і Расіі. Збольшага гэта, канешне, для Беларусі трагедыя, в сэнсе і гістарычная, і геапалітычная, бо Лукашенко сваёй палітыкай вярнуў Беларусь і прывязаў яе да Расіі, фактычна такім чынам устабілізаваў свой рэжым, бо дзякуючы якраз такі гандлю незалежнасцю, гэтымі усім інтэграцыйным працэсам мы маем на сённяшні дзень такі праблемны рэжым. Тэрыторыя Беларусі знаходзіцца пад кантролем Расіі, выкарыстоўваецца як стратэгічны рэсурс у вайне супраць Украіны і таксама ў гібрыдных атаках на суседзяў іншых, Польшчу, Літву, Латвію. То бок, вось можам у рэчаіснасці паглядзець вынікі гэтай інтэграцыі. Вось калі ўзважыць усё, як часам нехта кажа, без Расіі мы нікуды, ну вось да чаго прыводзіць той шлях, калі тая ці іншая краіна ідзе кудысьці з Расіі. Гэта шлях у нікуды, шлях да вайны, шлях да разбурэння. Таму заўсёды нацыянальна-дэмакратычная рушэнні арганізацыі выказваліся супраць якіх заўгодна інтэграцыйных сувязяў з Расіяй, выказваліся за максімальнае дыстансаванне. І, на жаль, і частка палітычнага класу ў Беларусі і даволі немалая частка насельніцтва лічыла наадварот, і зараз таксама па ўсіх апытаннях беларусы ў Беларусі лічаць, што без Расіі мы нікуды, што трэба вось інтэгравацца, трэба развівацца. Яшчэ раз прапаную паглядзець, да чаго прывяла гэтая інтэграцыя, якая цягнецца амаль 30 год, да таго, што мы фактычна ўскосна з'яўляемся саўдзельнікамі у вайне, нас лічаць агрэсарамі і ледзь не вайсковымі злачынцамі. Я кажу агульна пра народ, пра дзяржаву, як бы мы там не намагаліся дыстансавацца ад рэжыма і перакінуць усю адказнасць на Лукашенка. Нягледзячы на гэта, народ, дзяржава з'яўляюцца рэсурснай базай для расійскай вайны, агрэсіі супраць Украіны і супраць Захаду. Таму замест таго, каб будаваць нацыянальную дзяржаву, каб разбудоўваць нацыянальныя інтарэсы, каб узмацняць нацыянальную свядомасць, сістэма на чале з Лукашенкай рабіла ўсё, каб захаваць рускі мір у Беларусі, каб прывязаць Беларусь да Расіі. Канешне, тут былі і умоўна ідыёцкія мары самога Лукашенка, бо інтэграцыя ж была запушчана не з ягонай уласнай волі. Так, гэта быў элемент захавання імперскіх уплываў Расіі за часоў Ельцына у Беларусі. Трэба прыгадаць, што дадзены працэс інтэграцыйны, усе гэтыя дамовы, это 96 год, вось гэтыя 2 красавіка, яны сфарміраваліся. Чакайце, як жа ж не з яго ініцыятывы? Я ж как бы наколькі памятаю, увогуле мары вось гэтыя сесці на крамлёўскі трон прывялі да таго, і ввогуле нават там Цыпкала быў датычны да таго, што распрацоўваў гэтыя. Я яшчэ не дагаварыў. Вы слушна заўважылі, не з ягонай ініцыятывы, у сэнсе, што не ён быў аўтарам вось дадзенага працэсу. Хацеў звярнуць увагу на 96 год. 96 год гэта
Патужны, вельмі моцны крызіс палітычны ў Расіі. Вагаюцца лёсы Ельцына. Павінны адбыцца выбары. У Расіі рэйтынг Ельцына сягае недзе там 5%. Ужо там мінуў крызіс 93-го году, расстрэл парламенту. І вось ён 96-й год. Там ідзе вайна. У Чачні Расія прайграе гэтую вайну, потым там былі падпісаныя ўжо ўлетку дамовы з Чачнёй, так, але Ельцыну няма што прадаць на ўнутрыпалітычным рынку. Яму неабходна геапалітычная нейкая перамога. Асабліва, калі адцягнуць гэты электарат, які падтрымоўваў камуністаў, якія казалі, там, Зюганова, якія казалі, што вось неабходна адбудаваць там той же Савецкі Саюз, што гэта ўсё злачынства было і гэтак далей. Гэтаму так званаму ліберальнаму асяроддзю Ельцына, які павінен быў бы там прывесці яго да ўлады, неабходна была нейкая карта, каб паказаць, ну паглядзіце, мы ж збіральнікі зямлі, Ельцын же не слабы. І для выбараў, для таго, каб Ельцын нейкім чынам мог там паказаць сваю эфектыўнасць, зразумела, там маніпуляцыі, унутраныя рынкі, збольшага ніхто не разбіраўся у тым, што гэта была даволі складаная маніпуляцыя, каб проста коштам Беларусі Ельцын застаўся таксама коштам Беларусі Ельцын застаўся пры ўладзе і засталіся вось гэты алігархічны клан. І Лукашэнку хто прапануе, што вось давай ты, можа, станеш там наследнікам? Березоўскі. Березоўскі становіцца вось гэтай постаццю, дэманам, які прывёў Пуціна, які вось зрабіў гэтага патвора расейскага. Ён пачынае гуляць з Лукашенко, вось які там вочы такія вялікія, ну давай ты станеш потым, вось падпішам з табой гэтую дамову і ты там станеш прэзідэнтам саюзнай дзяржавы, гэта ж так супер. І Лукашенко, якога выкарысталі расейцы, яго па-першае, там же захавалі пры ўладзе, так, Потым жа у лістападзе ўсе гэтыя ж людзі захавалі яго пры ўладзе. Ну, мы памятаем Чарнамырдзіна, які спецыяльна прыляцеў у Мінск. Калі пачаўся вось гэты крызіс, бо калі б Лукашенко сышоў, яго б скінулі, то ўся гэтыя інтэграцыйныя працэсы, яны б разваліліся. Хаця ўжо Ельцын перамог, яму не было чаго баяцца, але ўсё роўна. То бок гэта была расійская гульня, і Лукашенко вось купілі за дырку ад бубліка, прапанаваўшы яму, ён у гэта верыў, ён до 2001 году ён сапраўды верыў у тое, што ён там стане нібы там ледзь не прэзідэнтам Расіі, ну але прынамсі там прэзідэнтам саюзнай дзяржавы, ям прапаноўвалі свой статут гэтай, які адкінулі там Немцоў і Чубайс. Ельцыну патлумачылі, што ж ты падпісваеш нібы, што Немцоў уратаваў Расію ад Лукашенка. А потым давайте прыгадаем яшчэ цікавыя рэчы. Калі едуць у Расію, сустракаюцца з Немцовым і іншымі, прадстаўнікі апазіцыі, той же Лебедзькі, Дабравольскі, падпісваюць мемарандум, што народы Беларусі і Расіі за інтэграцыю, што Лукашенко перашкаджае інтэграваць Беларусь у Расію, а гэта ж такое шчасце для беларусаў будзе інтэгравацца у расійскія там гэтыя эканамічныя планы. Амаль усе потым кандыдаты, Казулін, Левонаў, там тыя, хто былі ў 2001 годзе, едуць у Маскву і кажуць, вы не падтрымліваеце Лукашенко, ён не выконвае свае абавязкі па саюзнай інтэграцыі, а мы, калі прыйдзем да ўладзе, мы ўсё выканаем, мы ўсё зробім. Тая ж самая рыторыка была ў 2020 годзе. Лукашенко не выконвае свае абавязательствы па інтэграцыйным працэсам. Вось да чаго мы дайшлі. А хто такое ў 2020 годзе гаварыў, што а мы прыйдзем, выканаем? Гэта ў інтэрв'ю, наколькі я памятаю, той же Калеснікавай расійскім СМІ было, і наколькі я магу памыляцца, але таксама гэта гучала і з боку Бабарыка, што вось інтэграцыя гэта прыярытэт і неабходнасць для Беларусі, і гэтак далей. То бок вось гэтую карту апазіцыя намагалася прадаць расейцам, каб толькі вось яны падтрымалі нас, апазіцыю у працэсе змагання з Лукашенко. І гэта і на сённяшні дзень, на сённяшні дзень, дзякуючы таму, што адбылося з Украінай,
гэтае пытанне прынамсі для часткі апазіцыі зачынена, а то і так усё роўна ўзнікае ад часу да часу у прасторы інфармацыйнай, што мы вось без Расіі нікуды, калі мы адарвемся ад Расіі, нас чакае 90-х год, што настолькі так зараз, канешне, сітуацыя пасля 5 год вось палітыкі ізаляцыі склалася такім чынам, што 90% гаспадаркі Беларусі залежыць ад Расіі. Ну, тым не менш, я лічу, што не гледзячы на такую сітуацыю, ўсё ж такі у нас будуць магчымасці і прадумовы вырвацца вельмі хутка і пераарыентавацца. Галоўнае, каб пры ўладзе ўсё ж такі былі людзі, якія будуць бараніць нацыянальныя інтарэсы. Таму яшчэ раз падкрэслю, гэта быў праект і план Масквы, атачэнне Ельцына для захавання яго пры ўладзе. Беларусаў Лукашенка выкарысталі, і, канешне, дзякуючы вось гэтаму расійскаму патэнцыялу, Лукашенка захоўваў сваю ўладу на працягу дзесяцігоддзяў. Я, дарэчы, акурат такі у сёння раніцай наткнуўся на дыскусію в адной сацыяльнай сетцы ў тэлеграме, дзе ў чарговы раз пачалі накідываць, прычым нібыта вот прадстаўнікі, ну, я не ведаю, там, ну, там, не скажем, не лідары, там, не некая суполка, ну, карацей кажучы, ізноўку пачалі развагі пра тое, што гэта ж дым-сілы, заклікамі сваімі да санкцый, да ціску на рэжым, да ўсяго астатняга, вось зараз апошнім часам штурхнулі Лукашэнку у бок Масквы, у гэтую інтэграцыю, што раней ён-то, вось як вы кажаце таксама, што раней ён-то дынаміў гэтыя працэсы, не выконваў іх гэтыя абяцанні па інтэграцыі, а зараз у гэтай сітуацыі, што стала вынікам 2020 года і той стратэгіі, якую дым-сілы, офіс і кабінет вядуць, вот ён ужо пачаў гэтыя усе абяцанкі і падпісаныя паперы, якія ён раней падпісваў, але не выконваў, зараз выконваць. Вы падзяляеце такую думку ці не? Это значна больш складаны працэс. Тое, што з чым мы сутыкнуліся ў 20-м і пасля 20-го і перад 20-м. Так, з аднаго боку, сапраўды, мы усе былі сведкамі таго, як Лукашенка намагаўся сабатаваць гэтыя працэсы падпісання дарожных мапаў у 2019 годзе, абвінавачваў Расію ў спробу знішчыць суверэнітэт, і ён казаў, што суверэнітэт мы нікому не аддадзім. Прадаваў гэтую карцінку і гэты міф на захад, што, паглядзіце, я з'яўляюся гарантам суверэннасці, суверэнітэту, падтрымайце мяне, і я буду нейкім чынам так трымаць дыстанцыю з Расіяй. Гэта ўсё было, і амерыканцы прыязджалі, і Болтон, і Пампео, і нават пастаўкі нафты з США былі, з Нарвегіі, з Азербайджану, то бок такі дзіўны карагод Лукашенка зрабіў, бо разумеў пасля асабліва 14 году, што з ім цацкацца не будуць, раней ці пазней прыціснуць. Разам з гэтым у палітыцы ўзмацнення нацыянальных інстытутаў сур'ёзнай нацыянальнай свядомасці, акрамя нейкіх такіх дэкаратыўных крокаў, нічога не рабілася. То бок расійскі свет, праарыентацыя расійская, яна захоўвалася, бо Лукашенка разумеў, што задалёкае дыстансаванне ад Расіі спрычыніцца да таго, што ягоная сістэма абрынецца, бо Расія дае датацыі, Расія там фінансуе, Расія палітычна падтрымлівае, нават там былі розныя падлікі, што каля 100 мільярдаў у межах датацый, у межах паніжаных коштаў і льготаў фінансавых рэжым Лукашенка Беларусь атрымала ад Расіі за 100 мільярдаў даляраў, там дзесьці з сярэдзіны 90-х, то з Беларусі можна было б зрабіць нейкі там Катар ці Швейцарыю, калі б гэтыя грошы інвеставаліся ў развіццё гаспадаркі, у развіццё прыватнага сектару і у тэхналогію. Вось пытанне, куды гэтыя грошы-то пайшлі. Но умоўна, я думаю, што яно так і ёсць. Бо памятаем тыя залатыя гады, калі рэжым Лукашенка купляў фактычна там за 30 даляраў газ ці нафту, а потым перапрадаваў тыя ж Нідерланды
ці Великабрытанію за там 150, за 100 і такім чынам там чыстая прыбыль там до 2 мільярдаў даходзіла. А куды гэта ўсё ішло? Гэта ўсё ішло у кансервацыю сістэмы. Каб не было сярэдняга класу, каб вось гэта былі дзяржаўныя прадпрыемствы, тыя ж саўгасы, калгасы, недзе там штосьці было, але ўсё роўна пад кантролем. І Беларусь заставалася такім асклепкам сацыяльнай мадэлі Савецкага Саюзу, так званы сацыялізму асобна ўзятай краіне, як казалі пра гэта. Замест таго, бо ён разумеў, што кансервацыя сістэмы ў такім выглядзе, номенклатура, адміністрацыя – гэта гарант ягонай улады, бо развіццё прыватнага сектару, развіццё нацыянальнай свядомасці раней ці пазней прывядзе да рэвалюцыі, нацыянальнай, там буржуазнай рэвалюцыі, можна называць як заўгодна. І вось з такім бэкграундам, багажом ён прыйшоў да 20-го году, не змяняючы палітыкі ў канфлікце з Расіяй, якая ж, канешне, выкарыстала сітуацыю дзеля таго, каб прымусіць Лукашенка да сур'ёзных саступак. Я лічу, што нейкая частка вось гэтага выбарчага працэсу гэта была добра спланаваная спецаперацыя расійская, гібридная аперацыя. На якім моманце ад пачатку гэта было планавана, ці Расія ўключылася ў гэты працэс ужо ў момант крытычны для Лукашенка, нам прыйдзецца яшчэ даведвацца, калі гэтыя дакументы ёсць, ці сведкі гэтых падзей ёсць, трэба будзе ўсё гэта расследаваць. Бо гэта насамрэч сур'ёзная справа, і тое, што мы бачылі, як рэалізуюцца такія спецаперацыі ўжо на сённяшні дзень і ў Румыніі, і ва ўкраіне, і ў Грузіі, не магло гэта быць адарвана і самастойна вось так развівацца, калі Расія была абсалютна цалкам зацікаўлена ў тым, каб падпарадкаваць Беларусі ці прымусіць Лукашенка. І вось мы маем 20-й год. Так, канешне, Лукашенка, каб захаваць уладу у такіх умовах, падпісвае нейкія сочынскія дамовы. Што ў іх укладалася, мы і так бачым. Гэта нейкія рэформы, гэта, па сутнасці, адчыненне прасторы Беларусі для расійскай сістэмы бяспекі, войска, выкарыстанне Беларусі потым у агрэсіі супраць Украіны, хаця Лукашенка мог да канца пра гэта не ведаць. Але галоўнае, што ён пайшоў на сур'ёзныя саступкі Расіі, падпісаў гэтыя дарожныя мапы, 28 штук, падпісаў ваенную дактрыну саюзнай дзяржавы, потым гэтую гаранты бяспекі, ядерную. Ўсё, Расія рэалізавала усе свае планы, усе свае задумкі. Яны былі, яна іх рэалізавала. Якая роля апазіцыйных структур у гэтым усім? Канешне, пры умовах, калі апазіцыйныя структуры альбо не валодаюць інфармацыяй, альбо не хочуць ведаць інфармацыю, як і заходнікі. Яны выходзяць з сітуацыі, дзе дзейнічаюць не актыўна, а рэактыўна. Яны рэагуюць на тое, што адбываецца. Лукашенка расстрэльвае людзей. Як рэагаваць? Пахлопаць у ладкі і сказаць, такая сітуацыя. Унутраная справа. Так. Зразумела, еўрапейская краіна, неяк трэба рэагаваць, якая рэакцыя? Гэта санкцыі. Потым садзіць самалёт, якая рэакцыя? Гэта санкцыі. Ніхто ж паперкі, вось можна прыйсці і сказаць там Еўракамісіі, паслухайце, Расія за гэтым усім стаяла. А пакажыце дакументы. А дзе мы пакажам дакументы, калі толькі ў 90-х гадах, калі Мітрохін збег у Великабрытанію і ўзяў з сабой 900 старонак архіву з першага галоўнага управлення, стала вядома, што прэзідэнт Францыі быў агентам КДБ. Прэзідэнт Фінляндыі на працягу 15 год быў агентам КДБ. Праслухоўваўся тэлефон Кісінджера на працягу 10 гадоў. Ва ўсіх прадпрыемствах стратэгічных ЗША працавалі расійскія агенты. Былі схроны, закладкі з узбраеннямі па ўсёй Еўропе. Калі б гэта хтосьці сказаў еўрапейцам там до 90-го году, што паглядзіце, у вас тут агентурная сетка, калі нават Сартер быў агентам КДБ. Кажу, што здурэлі, а дзе дакументы? Пакажыце нам дакумент. І нават пасля таго, як Мітрохін прыехаў з гэтым архівам, не ўсе паверылі ў тое, што настолькі моцная інфільтрацыя ў палітычнае асяроддзе еўрапейскіх краін. Калі Кім Філбі, трэця асоба ў Мі-6, быў агентам КДБ, а дакументы вось тыя, хто лагічна, мы ж ацэньваем сітуацыю, сыходзячы
з таго, як яна развіваецца, лагічна, што Расія магла падтрымліваць кандыдатаў і распрацоўваць іх і падштурхоўваць іх. Лагічна. Магла выкарыстаць гэтыя падзеі правакацыі на плошчы, там, каб узбудзіць натоўп. Магла, лагічна. Але дакументаў, пацверджання, там, што Бабарыка з кімсьці сустракаўся ці пра штосьці разумеў, ніколі не будзе. Ну, пака не разваліцца Савецкі Саюз. Тое, што ўскосна ён працаваў у Белгазпромбанке, ну, хтосьці можа сказаць, ну і што, ну, супадзенне, ён ўжо ўсё ж такі шчыры чалавек, а трэба сыходзіць заўсёды з адваротнага, каму выгадна. І беларусы так шчыра, паверыўшы, што сітуацыя змяняецца, гэта не азначае, што яны дуракі, што іх там падманулі. Як я заўсёды кажу, любая рэвалюцыя можа стаць правакацыяй, любая правакацыя можа стаць рэвалюцыяй. Доўгія часы лічылі папа Гапона там правакатарам, хаця ён шчыра верыў у тое, што змагаецца за правы там працоўных, пайшоў з петыцыяй да цара, расстралялі, гэта прывяло да першай рэвалюцыі ў Расіі, фактычна спрычынілася потым да абвала самаўладдзя і стварэння нейкіх інстытутаў. Так, але бальшавікі і ўся гістарыяграфія потым савецкая лічыла, што ён правакатар. А чаму лічыла, што ён правакатар? А таму, што ён быў вельмі папулярны сярод працоўных. Ён адстойваў іх правы, стварыў першыя там амаль прафсаюзы, хаця і працаваў з ахранкай расійскай. Вось прыклад. Тое ж самае з бальшавікамі, як там, скажам, правакацыя ў пэўным сэнсе стала рэвалюцыяй. Гэта вы нас так падсвядома падводзіце да таго, што і сёння не выключана, што сярод нас тут... Не, я не пра гэта кажу. Я кажу пра тое, што такія краіны вельмі моцныя, вельмі агрэсіўныя, як Расія, могуць выкарыстаць любыя пазітыўныя намеры і памкненні народа ў сваіх інтарэсах. І ў гэтай сітуацыі, калі народ не жадае, канешне, ты ж усім не патлумач, што вас могуць выкарыстаць, дзейнічаюць спантанна. Але ў гэтай сітуацыі беларуская рэвалюцыя была выкарыстана чужымі сіламі ў сваіх інтарэсах. І санкцыі таксама выкарыстоўваюцца ў чужых інтарэсах. Не на карысць Беларусі, не супраць Лукашенка, умоўна, ускосна, але на карысць Расіі. Любое дзеянне, калі не мае узважанага контрдзеяння нейкіх механізмаў забеспячэння агрэсіі ці абароны вось гэтых інтарэсах, яны працуюць на карысць іншай дзяржавы, на карысць агрэсара. Гэта падвойная сітуацыя. Што санкцыі так, ну, з маральнага пункту гледжання, ну, трэба давіць рэжым, трэба абмяжоўваць, трэба ўводзіць спісы санкцый супраць алігархаў. Гэта ўсё зразумела. Але з іншага боку, у той сітуацыі, у якой апынулася Беларусь, яны працуюць на Расію. Яны працуюць на Расію. Як бы мы там не намагаліся нешта там камусьці патлумачыць, у 100% на сённяшні дзень яны працуюць на Расію. Для того, што уганяюць Беларусь туды, што Лукашенко таксама ён як бы вымушаны арыентавацца на Расію, бо іншага выхаду няма, але гэта, ну, эфект гэтых санкцыяў. Нават калі яны з пункту гледжання, скажам, дзеянняў супраць рэжыма падаюцца маральнымі, лагічнымі і гэтак далей, але выкарыстоўвае ў 100% гэтую палітыку Расіі. Акурат такі у звязку з гэтым пытанне, такое эмацыйнае пытанне, крык душы, я б нават сказаў, ад Лейба Бранштэйна. Ён піша: як стасуецца патрабаванні Пазняка аб зняцця санкцыяў з РБ з усім тым, што зараз кажа Вусаў наконт акупацыі РБ. Фактычна гэта азначае зняццё санкцый з Расіі і апраўданне вайны супраць Украіны. Я патлумачу логіку, з якой падыходзіць Зенон Станіславович, і якую можна, скажем, якая мае права быць. Ён лічыць, што Лукашенко, нягледзячы на тое, што так моцна прыдушаны Пуцінам, усё ж такі намагаецца захаваць сваю ўладу. Не толькі захаваць, але перадаць яе. Што ў яго вось у псіхалогіі гэта заўсёды было ў адносінах з Расіяй. Усё ж такі шукае магчымасцяў неяк вырвацца з гэтага ціску. Хаця на сённяшні момант такіх магчымасцяў вельмі мала. Зенон Станіславович лічыць, што калі Лукашенко даць нейкую магчымасць, адчыніць фортку, так, акно магчымасцяў, нейкім чынам перазагрузіць адносіны хаця б не ў агульнасістэмным плане, а ў кропкавым дачыненні, там Беларусь, Калі, там яшчэ нейкія дзяржавы з захадам, то ён пачне
адчуваць, што ўсё ж таки адчыняецца акно магчымасцяў, можна нейкім чынам паволі адарвацца ад Расіі, хаця б павялічыць вось гэтую суб'ектнасць сваю, і пачне праяўляць сваю палітычную волю ці, так скажем, волю да жыцця як палітыка, бо так калі не адарвецца ад Расіі, так ці інакш раней ці пазней яго з'ядуць. Вось на чым палягае логіка, што ёсць умоўна наше маральнае абурэнне, што мы павінны проста вось зачысціць Беларусь, яе там перакрыжаваць, а ёсць спробы нейкім чынам ўсё ж такі дзяржаву захаваць, нейкім чынам адарваць, згуляць на супярэчнасцях, калі яны ёсць паміж Лукашэнкам і Пуцінам, маніпуляваць Лукашэнка ягонымі чаканнямі, паспрабаваць вось гэтую гульню. У гэтым логіка Зенона Станіславіча. Ён разумее, што хто такі Лукашэнка, што ён безумоўна дыктатар, тыран, які разбурае краіну, але ў сённяшніх умовах ні іншых механізмаў гульні ці адцягвання ці спробы вось нейкім чынам паспрабаваць стварыць умовы для дыстанцыі з Расіяй няма просто іншых механізмаў. Вы згодныя з гэтым? Вот вы асабіста. Я ведаю ўжо, што у вас часам не супадаюць меркаванні, як наконт Трампа, да прыкладу. Калі мы разглядаем магчымасці гэтай гульні, якая можа прывесці да дыстансавання, бо змяніць Лукашэнка мы не можам, акрамя сілавога варыянта, іншых варыянтаў няма. Альбо мы пагодзімся з тым, што Беларусь уваходзіць цалкам дзяржава і сістэма, эканоміка, грамадства, народ у склад Расіі, альбо спрабуем ваяваць на гэтым полі у невыгадных для нас умовах, паспрабаваць нейкім чынам адарваць і маніпуляваць і, магчыма, таксама выцягнуць людзей, паспрабаваць. То у дадзенай сітуацыі такі падыход, ён магчымы, бо іншых на сённяшні дзень няма. Канешне, ён можа не спрацаваць. Калі не спрацуе, то тады вярнуцца да той же самай палітыкі там заціскання, палітыкі, скажем так, ізаляцыі. Нават возьмем другую сусветную вайну, калі былі спробы дамовіцца паміж Нямецчынай, паміж афіцэрствамі, нямецкім афіцэрствам, скінуць Гітлера і ваяваць супраць Савецкага Саюза, каб проста Захад, Злучаныя Штаты Амерыкі, Великабрытаніі нейкім чынам падтрымалі Нямецчыну і не дазволілі Саветам перамагчы. Былі такія перамовы. І нават ЗША гэта разглядала. Была такая гульня, нават супраць той краіны, якую бамбілі, з якой ваявалі. Давайте там арганізуйце пераварот, і мы там паглядзім, што будзе. Але ўсё роўна такія кантакты былі. Чаму не паспрабаваць? Тут же гаворка вядзецца і пра не азначае, што адмяніць усе запар санкцый адным там шчалчком, як гэта было зроблена ў 15-м годзе. У 15-м годзе так адмянілі санкцыі, усіх там 300 унесеных у спіс. Пра спісы ніхто не гаворыць, пра номенклатуру, пра функцыянераў, якія рэпрэсуюць людзей, ніхто не гаворыць, але ёсць пэўныя актывы, якія карысны будуць для Беларусі, як для дзяржавы, не для Лукашэнка. Спробы выцягнуць беларусаў, якія ў вязніцы, спробы зменшыць рэпрэсіі, спробы стварыць дыстанцыю, варты таго, каб паспрабаваць згуляць. Вось пра што гаворка вядзецца. І у гэтай логікі я такую логіку падтрымліваю, хаця разумею таксама логіку і падыходы тых, хто выступае за санкцыі. Але мы таксама павінны разумець, якія будуць страты ад палітыкі санкцый у перспектыве, якія могуць быць шансы ад таго, што Захад паспрабуе нейкім чынам згуляць на амбіцыях Лукашэнка, на ягоных інтарэсах. Гэта гульня, гэта вайна. І трэба шукаць, безумоўна, механізмы, якія спрацуюць. Могуць спрацаваць. Давайте, может быть, перейдем до самого такого балючага пытання, якое зараз хвалюе шмат каго у беларускім грамадстве. Яно звязанае са знікненнем спікеркі Координацыйнай рады Анжелікі Мельнікавай, але гэтае знікненне і што вакол яго такая інфармацыя, якая ёсць, нарадзіла вельмі шмат пытанняў
звязаных ці ўскосна звязаных і з ёй і з месцам яе дзейнасці і з усім астатнім. Я правда не ведаю, наколькі вось Павла гэтае пытанне, тому что ён не з'яўляецца сябрам координацыйнай рады, да прыкладу, але вось скажем той же самый Лейба Бронштейн пытаецца, чаму КР не мае юрыдычнай асобы, чаму фінансуецца праз прыватныя фонды старшыняў Ягорова і Мельнікаў, чаму беларускія палітыкі ў КР не стварылі сістэму контроля за фінансаваннем КР і іншых беларускіх фармаванняў. Ну, пытанне і важнае, конечно, але вот ці ёсць у вас адказы на іх? Ну, ёсць, таму што не хацелі. Логічна. Ну, может быть, не ўсё так просто. Ну, слухайте, ну вот глядзіце, калі мы кажам пра фінансаванне, вот тыя грошы Мельнікава стварыла свой фонд, яна ці не яна, дарэчы, таксама пытанне, наколькі я зразумеў, вось гэты фонд, пра які ідзе размова, з якімі яна была звязана, гэты фонд быў створаны кіберпартызанамі. Яе паставілі кіраваць, і кіберпартызаны праз гэты фонд збіралі там нейкія данаты ці ахвяраванні на сваю дзейнасць. Але гэта сістэма і працуе і для іншых арганізацый, для той же самой координацыйнай рады. Гэта ўсё праблема той кулуарнасці і зачыненасці, якая пачала функцыянаваць з 20-го году. Уся гэтыя дамовы пра неразгалошанне, што было ў кабінеце, з'яўленне людзей, якія ніколі не мелі дачынення да палітыкі, адсутнасць адказнасці, празрыстасці. Само функцыянаванне ад пачатку координацыйнай рады як нейкага прыватнага інстытута, які на пачатку быў манапалізаваны группой Бабарыка плюс Вольга Кавалькова. Ніхто не ведаў, чым гэтая координацыйная рада на працягу 20-21 займалася. Абсалютнае нежаданне рэфармаваць координацыйную раду. Усе спробы маніпуляцыі захаваць унутраны статус-кво, не пусціць туды людзей, стварэнне эфектыўных арганізацый, якія ўваходзілі як сябры координацыйнай рады, памятаеце, гэта другога фарміравання, палова якіх ніхто не ведаў, ананімныя арганізацыі. Ніякай адказнасці, ніхто за гэта не панёс. Больш таго, усе тыя людзі, якія стваралі, рабілі так квазі-рэформы вось гэтага другога аспекту, новыя формулы, яны там засталіся. Ніхто ж адказнасці не панёс. У такіх умовах, калі там сядзяць ад пачатку безадказна людзі, якім пляваць на бяспеку, на празрыстасць, на дэмакратычнасць, вы нічога не створыце. Гэта ад пачатку хворыя інстытуты, ад пачатку фікцыйныя. З асноўнай мэтай быць легальна, легітымна прызнанымі на захадзе, каб атрымоўваць падтрымку фінансавую. Вось і ўсё, вось і адказ на гэтае пытанне. Калі б там быў падыход і потым другого трэцяга фарміравання, там это працэс інтрыгаў, працэс таксама вайны, хто будзе кіраваць, хто захавае кантроль, ніхто не думаў пра тое, каб гэты інстытут пачаў функцыянаваць як рэальны протапарламент з усімі працэдурамі, з адказнасцю, з уласнай юрыдычнай рэгістрацыяй. Ну, калі б гэта былі людзі аднадумцы з разуменнем мэты, для чаго гэта ўсё ствараецца, то сабраліся, зарэгістравалі агульны фонд, шырокае прадстаўніцтва, шырокі кантроль, празрыстасць, людзі, паглядзіце, вось ёсць наша дадзеная у КРСе, вось наша дзейнасць фінансавая. Больш таго, там у гэтай координацыйнай радзе ёсць людзі, якія, седзячы ў координацыйнай рады, рэалізоўваюць свае ўласныя праекты, атрымоўваюць нейкія гранты, прыкрываючыся тым, што яны ў координацыйнай радзе. Гэта, па сутнасці, камерцыйная структура стала. Збольшага тыя людзі, якія там простыя ўдзельнікі, яны пра гэта нават не ведаюць, іх нават у гэтым не інфармуюць, яны нават не хочуць гэтага ведаць. Калі б тыя людзі, якія там колькі 80 чалавек былі агульна адказныя, яны паставілі пытанне рубам. Так, давайце нам усю адказнасць. За тыдзень мы ствараем камісію, якая будзе даследаваць фінансавую дзейнасць усіх, хто там да яе прычынены, Егораў, не Егораў, там Мельнікава, не Мельнікава, Латушка, Губарэвіч, давайце нам справаздачы. Вы дзейнічаеце ад імя координацыйнай рады, вы дзейнічаеце ад імя беларусаў, вы кажаце, што мы там беларускі ледзь не парламент, ну то давайце адказнасць, справаздачнасць за ўсю дзейнасць на працягу года.
хто якімі праектамі кіруе, куды гэтыя грошы ідуць, як гэта ўсё фарміруецца, ніхто, безумоўна, гэтым займацца не будзе. У любым парламенце, квазіпарламенце, неважна, арганізацыі павінна быць, тым больш, што гэта публічная інстытут, протапарламент, дзяржава, якая паказвае, як па сутнасці, вось калі перасадзіць гэтую групу людзей у беларускі парламент, можна ўявіць, што там будзе адбывацца. А там не гаворка не ідзе там пра некалькі сот тысяч даляраў, там ужо пра лёсы Беларусі, пра лёсы мільярдных праектаў. Там ужо карупцыя будзе абсалютна не цяжка сабе ўявіць, якога ўзроўню. Так ёсць адказнасць, вось мне цікава, у тых людзей, якія беглі туды ў гэтую каардынацыйную раду. Ну так пастаўце гэтае пытанне рубам. Калі не ў стане, вы не ў стане, чальцы каардынацыйнай рады, абараніць усе неабходныя дэмакратычныя працэдуры і дзейнасць дэмакратычнага інстытута, то які ваш сэнс існавання? Навошта, каму вы патрэбны? То тады лепей проста самараспусціцеся. Бо такім чынам, калі вы не здольныя кантраляваць тое, што ў вас адбываецца ўнутры у гэтага інстытута, вы дыскрэдытуеце само паняцце дэмакраты і перспектывы пераменаў. І гэта ўжо злачынства такое палітычнае дачыненне да беларускага народа, які, дарэчы, мандата-то не даваў ніякага гэтай структуры. Але яны дзейнічаюць як так, нібы яны прадстаўнічы вораг. Ну так давайце празрыста публічную канферэнцыю, дыскусію, запрасіце ўсіх журналістаў, прэс-канферэнцыя, і будзеце адказваць на пытанне, не тое, што я не хочу адказваць. Я не буду адказваць. Не будзеш, не хочаш, то цябе не павінна быць у палітычным жыцці. Бо адказнасць і дэмакратычная дзейнасць, што кожны нясе адказнасць за свае ўчынкі, нават за свае памылкі, і адказвае на пытанні. Я зараз кажу пра вось рэакцыю, напрыклад, кіберпартызану. Тое ж самае ж Зарэцкай, дарэчы, ж было, калі там скандал уявіўся, усе што пачалі казаць? Я не маю права казаць нічога. Так ты ж дзейнічаеш для беларусаў, ад імя беларусаў, якія могуць быць абмежаванні. Вось зрабіце слуханні, як у Сенаце. Пасля таго, як Вальц там зрабіў гэты у сігнале, так, гэтую групку, і потым інфармацыя выйшла у прастору. Зрабіце слуханне. Ну, давайте, калі мы дэмакратычныя структуры, запрасіце вось на наступны тыдзень вось увесь склад гэтага парламенту, квазіпарламенту з усімі палітыкамі. Няхай журналісты, няхай публічнасць атрымаюць права задаць пытанні і атрымаюць права атрымаць адказы на гэтае пытанне. Калі гэтага не адбудзецца, на жаль, я ўпэўнены ў тым, што гэтага не адбудзецца, забудзьцеся вы пра дэмакратыю. Забудзем мы ўсе пра дэмакратыю, пра нейкія змены у Беларусі. Што вы патрабуеце ад Лукашенка? Якой дэмакратыі вы патрабуеце ад Лукашенка, калі вы ў сваім доме не можаце навесці парадак і функцыянаваць на моцы дэмакратычных патрабаванняў і працэдур? Ствараеце ту же квазіаўтарытарную сістэму. Вось я лічу, што можна і трэба і неабходна зрабіць. І па Анжэлікі Мельнікавай, як так сталася, што яна апынулася ў гэтай каардынацыйнай рады, што яна не ведала, куды яна ідзе, што гэта экстрэмісцкая арганізацыя, што будуць праблемы, хто яе туды прыцягнуў, навошта было падстаўляць гэтага чалавека. Калі яна з дзецьмі, калі муж у Беларусі былы хаця. Ну, муж быў тут у Варшаве таксама. Ну, так вось, тыя людзі, якія пайшлі у каардынацыйную раду, мы ўсе гэта добра памятаем. Нават тыя, хто не прайшоў туды па выніку, па спісах там, але ўсе яны атрымалі па адной, па две крымінальныя справы ў плечы, усе атрымалі канфіскацыю маёмасці там ці яшчэ іншыя, і сваякі пад пераследам таксама апынуліся. Так трэба ж ацэньваць рызыкі, якія вы пойдзеце, а потым будуць вас шантажаваць, маніпуляваць і выкарыстоўваць. Ну тады навошта тады такая каардынацыйная рада? Тым больш, што эфект ад яе, ну, фактычна нулевы, адмоўны эфект. Па дзейнасці, па аўтарытэтнасці, увесь час нейкія інтрыгі, нейкія скандалы, нейкія расколы, ну тады навошта ствараць гэтыя структуры, пладзіць, калі вы не ў стане імі кіраваць, наладзіць нармальную працу, каб не было мінімалізаваць страты, мінімалізаваць гэтыя страты іміджавыя, увогуле для ўсяго ідэі дэмакратыі.
з чаго потым гэтыя прапагандысты робяць фільмы і гэтак далей там пра 500 тысячаў еўра, якія там прапануюць за нейкія там актывы. Так, патрабуюць ад вас, каб вы назвалі імёны тых, хто спрычыніўся да шкоднай дзейнасці апроч Кавальковай. Дык давайте інфармацыю, калі мы дэмакратычныя структуры, мы за публічнасць, ці баіцеся сапсаваць адносіны, калі ў сваім доме не ў стане навесці парадак? Ну, я ўжо казаў, група Бабарыкі, той же Іван Краўцоў, Раднянкоў, якія там увесь час былі, Рымашэўскі, Мацкевіч, Светлана Мацкевич. Не Светлана. Валерый Мацкевич. Ну, яны займаліся рэформамі, там же быў Лебедька і Дабравольскі быў гэтымі так званым групе рэформаў. І гэтымі пытаннямі ніхто гэтыя пытанні не падымаў. Светлана Мацкевич, дарэчы, она там прапанавала гэтыя ўсе інстытуты. Я неаднакротна казаў, што трэба яшчэ ў 21 годзе было выбары рабіць. Калі быў патэнцыял, калі было шмат людзей, калі было заахвочванне вялікае, што стварыць протапарламент, можна было праз кангрэс гэта зрабіць усё. Антон Радзіонаў піша: дык давайте зробім свой орган, свой парламент з беларусамі, якія нацыянальна арыентаваны, а не з тымі, якія выплылі на хвалі 20-го года. А чаму не зрабіць? Ужо позна рабіць, бо у асноўным патэнцыял, мы же, калі мы кажам пра нейкія сур'ёзныя там справы, а не пра папулістычныя лозунгі, то трэба сыходзіць з сітуацыі, з агульнай сітуацыі гістарычнага моманту, з сітуацыі мабілізацыі і з сітуацыі даверу. 20-21 яшчэ пачатак 22-го году усе гэтыя у сукупнасці элементы яны працавалі. Быў высокі давер, была мабілізацыя, была уключанасць высокая. Колькі я памятаю, груп панасаздавалася, Лукашенко ў Гаагу, там протапарламент, цифровая Беларусь лічбавая, там розныя праекты, людзі просто са сваімі ідэямі ішлі, прыносілі іх, давайце рабіць. І гэтыя ідэі ўсе адкідваліся, яны былі непатрэбныя. Зараз, калі няма ввогуле на сённяшні момант велізарнае расчараванне ўсімі структурамі, мінімальная мабілізацыя, бо людзі ўсяго баяцца, стварыць ці рэалізаваць нейкі сур'ёзны праект будзе вельмі цяжка. Ну, ёсць яшчэ застаецца, скажем так, ідэя гэтага ўсебеларускага кангрэсу. Калі б яго арганізавалі, напрыклад, пад эгідай Рады БНР, як ўсё ж такі гістарычна легітымнага і палітычнага органу, вось усебеларускі кангрэс, як гэта адбывалася на мінулым тыдні, мы размаўлялі пра сітуацыю, якая склалася на тэрыторыі Беларусі ў 17 годзе, 18, як узнікала Беларуская Народная Рэспубліка. Гэта паўстаў кангрэс, усебеларускі з'езд, так, дзе прыймаліся вось такія рашэнні па стварэнні інстытуту. Такую справу можна зрабіць, можна кансалідавацца, запрапанаваць дзейнасць усім структурам, якія ёсць. І на аснове вось гэтага агульнага кангрэсу распрацаваць канкрэтна, часткова, не трэба, канешне, магчыма, там вельмі крытычны да таго, што ў межах КР адбываецца, але той пакет дакументаў, устаў, якія былі прапанаваны, якія былі распрацаваны, яны даволі добра зроблены. Нават праца таго ж умоўнага цыклу, прапанова гэта, хаця якія прапановы яшчэ ў 21 годзе былі. Напрацоўкі, тэарэтычныя механізмы, яны ёсць. Ось толькі пытанне ў іх рэалізацыі, як і з Канстытуцыі ў Беларусі. Там Конституция ёсць, так, там правы чалавека прапісаны. Я уже не кажу пра апошнія там змены ў Конституцыі, там это ввогуле квазі-канстытуцыя, але нават возьмем тую ж Конституцыю. Пасля перавароту 96-го году Конституцыя ёсць, Конституцыйны суд ёсць, парламент ёсць, мясцовыя рады ёсць, усё ж ёсць. Толькі працуе гэта ў іншы бок. І таксама з каардынацыйнай рады нібы ўсё ёсць. Але абавязкаў няма.
ніхто не нясе ніякай адказнасці за тое, калі гэта не працуе. Ніхто не выказвае там права імпічмента. Яшчэ там у 22-23 годзе, я прапаную, на пачатку вы стварыце малую канстытуцыю, дзе прапісана, хто перад кім адказвае. І гэтыя правілы агульныя гульні прымаюць усе, і зразумела, што гэта за правіла гульні, якая мадэль, хто нясе адказнасць, як, там, скажем, каптацыя ці выключэнне з шэрагаў гэтай так званай каардынацыйнай рады ці іншых органаў ёсць, якая адказнасць гэтага кабінету, якая адказнасць Ціхановскага. Вось Ціхановская як прэзідэнт ніякай адказнасці. Ніякай. Вось яна называе сябе прэзідэнтам-электам, але дзе ёсць абавязкі, ёсць адказнасць. Дзе это, у якім гэта дакуменце прапісана? Хаця бы маніфесце агульнапалітычным, пад якім падпісаліся ўсе галоўныя гульцы. Гэтага няма. Гэта гульня без правілаў. Гэта адна з асноўных прычын, чаму я тлумачу, чаму я ні у які каардынацыйную раду не пайду, бо там няма ніякіх правіл. Там асноўнае правіла гэта інтрыгі, маніпуляцыі, ніякай адказнасці. Вось і паглядзіце, якая мадэль у Беларусі функцыянуе. Тая ж самая мадэль, тая ж самая культура палітычная функцыянуе ў межах КР. Спадар Павел, на жаль, трэба завяршаць, таму коротка апошняе пытанне, якое звязана уся гэтая сітуацыя у тым ліку. Мы не будзем лезці вот у гэтыя маніпулятыўныя пошукі ворагаў, абвінавачанні, а можа агента, можа не агента там ці што там яшчэ, але пытанне бяспекі. Ці пачалі гаварыць пра тое, чаму не была створаная служба бяспекі ў дэмакратычных сілаў, чаму няма там нейкай там кантролю, праверкі, маніторынгу, там усе астатнія. Наколькі гэта рэальна, наколькі это магчыма, наколькі... Чаму не была створана? Байпол. Першай справай, што зрабілі службы Беларусі, гэта знішчылі сістэму бяспекі, якая не да канца была нават сістэмай бяспекі. Уже былі сілавікі, якія ведаюць, як працуюць гэтыя органы. У іх была база, тыя ж, скажем, умоўна, кіберпартызаны, якія маглі б да гэтага падключыцца. Ж былі зачаткі зроблены. Але першы правал чорная кніга Беларусі, дзе там агент працаваў некалькі месяцаў і фактычна адказваў за пытанне бяспекі ў межах вось гэтай чорнай кнігі Беларусі і зліваў інфармацыю. Вось, калі ласка, была. З каго ствараць уласную службу бяспекі? Вось былі гэтыя людзі. Яны разваліліся, яны перасварыліся, бо грошы, там нейкія амбіцыі і гэтак далей. Ніколі ўжо такога рэсурсу, які быў у 2020 годзе, у бліжэйшай перспектыве проста не будзе. Проста не будзе, бо ёсць сур'ёзная расчараванасць. Працавалі ж былыя следчыя, былыя прокуроры, палкоўнікі былі у байполі. Дзе гэта ўсё? Дзе гэты рэсурс? Хто за правал, абсалютны сістэмны правал нясе адказнасць? Хоць адзін з дарадцаў сышоў Ціхановскай, яны ж там кантралявалі ўсё. Ж памятаю, прыносілі прысягу у 2020 годзе, байпол, гэта цудоўная структура. Вось яна павінна была адказваць за бяспеку, стварыць механізмы рэкрутацыі для таго каптацыі новых сябраў, супрацоўнічаць у гэтым кантэксце з тымі ж польскімі спецслужбамі. Всё. Год там некалькі месяцаў назад байпол распрадаваў крэслы і сталы. Вось да чаго дакацілася. Таму не будзе нічога. Я проста без ілюзій кажу, што час проста згублены, рэсурсы згубленыя. Стварыць тое, што можна было стварыць у 2020 годзе пры такім патэнцыяле, ўжо будзе немагчыма. Дзякуем. Вось на гэтай сумнай ноце, і з вераю тое, што можа хаця б вольная Беларусь здолее выратаваць сітуацыю. Я не лічу, што вольная Беларусь там панацэя і можа нешта вырашыць, бо былі спробы, мы былі гатовыя там працаваць з усімі і з кабінетам, і ў кабінет фарміраваць, і з партизанамі, кіберамі, і з каліноўскімі. Быць можа, няма вось такой культуры свядомасці, нейкай кансалідацыі, канцэнтрацыі. Зараз на пустым месцу, прычым выпаленым месцы, гэта ж не проста пустое месца, дзе людзі там яшчэ не ведаюць, як гэта працуе, і што можна некага пераканаць, некага перацягнуць. Гэта зараз спаленае месца, пасыпанае соллю. Калі людзі расчараваныя, яны проста не вераць нікаму.
і не хочуць верыць, не хочуць укладацца. Я размаўляю шмат з якімі людзьмі, з бізнесоўцамі, якія гатовы былі свае грошы укладаць, зараз кажуць ні за што, нікому, все, конец. Таму не трэба перакідваць, разумееце, яшчэ можна было б выратаваць пацыента, калі ён там хворы, толькі пачаткі хваробы, яшчэ можна было б там нейкую санацыю, аперацыю правесці, выратаваць, калі зараз ужо там ён пры смерці і казаць, вось, бярыце вольную Беларусь, вось вам магчымасці, ратуйце чалавека, калі ён уже памірае, калі ўжо нічога не працуе. Дякую. Я нагадаю, что з нами на сувязі, з нами ў студыі быў кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар паліталагічных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў у сваёй штотыднёвай аналітычнай праграме на Еўрарадыё. Дякую вялікі ўсім. Не забывайце подписываться на телеграм-канал Павла Усава. Ну і безумоўна, ставьте свае падабаечкі і задавайце свае пытанні на канале Еўрарадыё. Ну і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. До сустрэчы, жыве Беларусь. Сябры, праект Беларусь Tomorrow яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.